значны набытак нацыянальнай культуры. Наш тканы летапіс, што непаўтарыма пашыты ў кожным рэгіёне. Рушнік – гэта вечны спадарожнік беларуса. З ім сустракалі немаўляці, віншавалі маладых, праводзілі на той свет. Гэта сімвал жыццёвага шляху і сувязі пакаленняў. Яго знакамі жадалі дабра родным людзям і роднай зямлі. Адметная асаблівасць рагачоўскіх рушнікоў – гэта шматлікія знакі перамоў, а таксама двухгаловы арол. Знакі і сімвалы – тое, што нас яднае.